Буквы разные писать тонким перышком в тетрадь. Радки старой песни добра вядомыя усім, хто вучыўся ў школе. Гэтаму і многаму іншаму вучаць больш за 16 тысяч педагогаў Брэшчыны. Святлана Агейчык амаль 35 гадоў настаўніца пачатковых класаў. Колькі за гэты час навучыла хлопчыкаў і дзяўчынак, сёння ўжо не падлічыць. Очень люблю своих детей. Люблю очень свою школу, свой коллектив. И, наверное, для меня, когда спрашивают про детей, я всегда спрашиваю и всегда отвечаю, как детки, которые в школе. Потому что мы одна семья, родители, дети мои, которые школьные, я. Моя дорога в школу – это каждый день. Я иду, улыбаюсь тому, что пришла на работу. Вижу лица своих детей, стараюсь их зажечь огоньком. У гэты дзень на святочнай сцэне тыя, хто дае веды і жыццёвыя арыенціры тысячам хлопчыкаў і дзяўчынак вобласці. Для настаўнікаў сёння падзякі і ўзнагароды. 7 з іх атрымалі асаблівую – нагрудны знак «Выдатнік адукацыі». У іх ліку і Георгій Фурсевіч, выкладчык тэхнічнай працы Лапазінскай сярэдняй школы Пінскага района. Яго вучні – пераможцы раённых і рэспубліканскіх алімпіяд. Праца – это уже все мое жыццё, можно сказать. Я, звычайно, закаханы в эту профессию. Люблю яшчэ працаваць з деткамі, тым больш, што можна уже падрыхтаваць з іх шмат алімпіяднікаў, што мне ўдалося. Звычайна таму, што удзячны лёсу, што деткі такія таленавітыя ёсць на маім шляху. На пачэсных месцах ветэраны педагагічнай працы. Свае вопыты веды яны перадаюць моладзі. Сёлета навучальныя установы рэгіёна сустрэлі 725 маладых спецыялістаў. Новыя школы, інавацыйныя распрацоўкі, інфарматызацыя адукацыйных працэсаў. У абласным выканкаме адзначаюць галоўны прыярытэт – даступнасць і якаснасць адукацыі. Мы гордимся победителями наших международных олимпиад. Их в этом году самое большое количество за последние годы. Мы гордимся хорошими показателями, которые мы достигли на наших олимпиадах республиканских по предметам. Конечно же, гордостью являются наши новостройки, наши детские сады, наши школы. Мы гордимся тем, что нам удается поступательно, шаг за шагом идти к улучшению стандартов, к улучшению обслуживания, к улучшению качества образования. Ад узнагарод да творчых падарункаў з вышнёўскім музычным прыветам да настаўнікаў усёй вобласці звярнуліся дзеці. Яшчэ адзін сюрпрыз-падарунак – канцэрт знакамітых песняроў. Іх рэпертуар ведае не адно пакаленне, таму зала спявае разам з калектывам. Евгения Мороз, Роман Филютиш, телерадиокомпания «Брест».